з апошняга падарожжа ў баруны прывезлі некалькі сюжэтаў. Сёння пра касцёл і слынны абраз. Мураваны касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла, які ўзвышаецца ў цэнтры барунаў, быў узведзены ў сярэдзіне 18 стагоддзя як уніяцкая царква па праекце і пад кіраўніцтвам манаха барунскага базыльянскага манастыра архітэктара Аляксандра Асікевіча. Інтэр'еры, якія захаваліся прыкладна з таго ж часу, выконваў разьбяр Фрэдэрык Квячур. Касцёл гэта з'яўляецца адным з найбольш дасканалых твораў віленскага барока і з'яўляецца своеасаблівым сінтэзам візантыйскага, заходнееўрапейскага мастацтва і традыцый мясцовага дойлідства. Таму яго яшчэ называюць позняя беларуская барока, якое вылучаецца дынамізмам, лёгкасцю і свабодай. Напрыклад, бачым тут шэраг незвычайных архітэктурных рашэнняў. Напрыклад, тут няма сіметрыі, так уласцівай для культавага будаўніцтва, і весь сілуэт складаны з-за шмат'ярусных вежаў, фігурных франтонаў і хвалістага галоўнага фасаду. За касцёлам захаваўся двухпавярховы мураваны манастырскі будынак, узведзены побач з ім у канцы 18 стагоддзя. Амаль 200 гадоў да 1979 года тут размяшчалася навучальная установа. Спачатку базыльянская гімназія, затым праваслаўная духоўная школа, царкоўна-прыхадское вучылішча, затым народнае вучылішча, а пасля 1939 года савецкая школа. І, канешне, сэрцам барунаў з'яўляецца абраз Маці Божай Барунскай, які паходзіць з другой паловы 17 стагоддзя. Сціплы, невялікі памерам твор на дошцы, работа невядомага мастака. Уже больш за 330 гадоў шануецца як цудадзейны. Сёння гэты касцёл па-ранейшаму служыць людзям, а да іконы прыязджаюць вернікі з усёй краіны. А мы паразмаўлялі з Аннай Кахановскай, парафіянкай, якая, са словаў мясцовых вернікаў, усё ведае пра касцёл і шмат для яго робіць. Я хотела бы сказать, что мне пашчасціла ў жыцці, потому что я нарадзілася і жыву ў барунах, у гэтым святым месцы, і пан Бог дазволіў мне праслаўляць тут яго. Я сёння чула на імшы вашыя спевы. Дзякуй. Стараюся як з усей моцы стараюся, як толькі магу праслаўляць пана Бога і наш цудадзейны абраз Маці Божай Барунскую, суцешальніцу засмучаных, якая ў нас ужо ад 1691 года у нашым касцёле, дзякуючы Мікалаю Післяку, з'явілася. А Мікалаю Післяку была падаравана яго сваяком, ксяндзом Езафатам Бражыцам. І вось ужо шмат гадоў гэты абраз цудадзейны існуе, знаходзіцца ў нашай святыні. Вельмі шмат аздараўленняў атрымалі людзі, якія звярталіся да гэтага абраза сваімі просьбамі, маленнямі, прашэннямі і атрымлівалі аздараўленне. Вось вы можаце бачыць воты, якія размешчаны каля абраза. Гэта ўсё падзякі людзей, якія атрымалі гэтыя ласкі, гэтыя цудоўныя аздараўленні. Цудоўныя аздараўленні апісаны ў кніжцы Леона Кішкі, які ён сабраў, сведкі, якія былі складзены сведчанні пад прысягай, што гэтыя цуды праўдзівыя і што гэтыя ласкі, атрыманыя людзьмі, былі атрыманымі па прашэнню да абраза Маці Божай Барунскай. У 1691 годзе Мікалай Післяк паставіў у цёмным непраходным бары крыж, павесіў гэты абраз, які атрымаў у спадчыну ад ксяндза Езафата Бражыца, і прыбіў скарбонку. І на кожны дзень будаўніцтва святыні ён меў нейкія ахвяраванні, так як абяцала яго Маці Божая Барунская падчас аб'яўлення. І уявіце сабе, што за год ад 1691 года, як ён паставіў крыж, да 1692 года была пабудавана святыня, невялікі драўляны касцёлік. І натоўпы людзей хлынулі ў гэты касцёл, таму што Маці Божая паабяцала Мікалаю Післяку, што будуць адбывацца цуды, аздараўленні людзей, і вельмі хутка пачалі развіццё гэтай святыні. Пабудавалася спачатку драўляная святыня, а пазней было пабудаваны мураваны, видите, касцёл, і ён вельмі багаты, аздоблены быў, але войны, цяжкасці жыццёвыя ў краіне. У 1702 годзе, падчас паўночнай вайны, перад пагрозай шведскага нашэсця, базыльяне перадалі цудадзейны абраз у Валожын,
гетману вялікага княства літоўскага Міхалу Вішнявецкаму. 7 год абраз вандраваў разам з войскам. Там, дзе яно разбівала свой лагер на пастой, базыльяне адпраўлялі набажэнствы, а мясцовыя жыхары грамадзіліся ля абраза Маці Божай. А што было з баронамі? У 1705 годзе разбудаваная вёска атрымала магдыбургскае права і статус мястэчка. Пасля быў вялікі пажар, які знішчыў бароны, кляштар і часткова царкву. Але паступова яны адбудаваліся. Фінансава дапамагалі спадчыннікі Мікалая Післяка і мясцовая шляхта. І ўжо ў 1709 годзе да хаты вярнуўся абраз. Тады выява Маці Божай Барунскай была адной з самых вядомых у вялікім княстве літоўскім. У 1833 годзе базільяне у прадбачанні забароны царскай улады свайго ордэна і закрыцця кляштара перадалі абраз сям'і Важынскіх з суседняй вёскі Аляны, а ў царкве змясцілі яго дакладную копію. Разам са сваімі новымі апекунамі абраз вандраваў па розных гарадах Кракаў, Закапана, Вільня. Пасля ліквідацыі закону царква была перададзена праваслаўным, а пасля, у 1919 годзе, Барунская царква і манастыр былі перададзены каталіцкаму касцёлу. І ў 1922 годзе дадому вярнуўся пасля працяглай вымушанай вандроўкі, якая доўжылася больш за 80 гадоў, абраз Маці Божай Барунскай і быў змешчаны на ранейшым месцы. І сёння ў касцёле знаходзіцца арыгінал цудатворнага абраза. Яшчэ хочу сказаць, вельмі важная падзея адбылася ў нас у 2024 годзе, 12 кастрычніка. Гэта каранацыя цудадзейнага абраза Маці Божай Барунскай. На гэтай каранацыі прысутнічала вялікая колькасць вернікаў. Гэта было вызначальная, вельмі важная, такая доўгачаканая падзея. Прызнанне нашага абраза цудадзейным. І гэта была такая запамінальная, такая кранальная. І мне пашчасціла, што я знаходзілася каля прэзбітэрыума і магла бачыць гэта вельмі блізка, так хвалююча гэта ўсё адбывалася, таму што многія людзі проста стаялі ў талпе і яны не мелі такой магчымасці, а большасць нават знаходзілася за дзвярамі касцёла, потому што наша святыня вельмі вялікая такая і не змагла змясціць усіх жадаючых. Пасля імшы людзі такой падыходзілі да абраза і мелі магчымасць ужо пасля імшы, а мне пашчасціла быць каля балюстрады і ўсё гэта бачыць, як ускладалі кароны. Гэта было так хвалююча, так радасна. І я не знаю, шчасце, просто шчасце. Якія яшчэ цікавосткі звязаны з вашым касцёлам? Чаму варта сюды прыехаць? Таму што пакланіцца Маці Божай Барунскай. Так цёпла. І я не ведаю, я бывала ў іншых касцёлах, душа моя тут. Я стараюся праслаўляць Пана Бога праз спеў, праз кветкі, займаюся ў касцёле кветкамі, займаюся спевам, займаюся ў сацыяльных сетках, праслаўляю нашу святыню. Вы можаце мяне ўбачыць у Аднакласніках, у Тік-току, як Анна Кахановская. І там я выкладваю відэа каротенькія такія жыцця нашай парафіі, жыцця нашай нават даже сказаць дэканату, таму што да нас прыходзяць пілігрымкі пешыя за Шмянаў. Вось наступная пілігрымка будзе 3 мая, самая бліжэйшая. Гэта жаночая пілігрымка будзе, а 7 чэрвеня будзе ісці мужская пілігрымка. Хацелася б, каб гэтыя пілігрымкі развіваліся з другіх бакоў свету, каб прыходзілі пілігрымкі. Яшчэ хочу сказаць пра адну вельмі важную дату. 21 чэрвеня у 9 гадзін у нас адбудзецца святая імша. Успомнім мы сястру Камілу, якая вельмі доўга, 60 гадоў, аддала нашаму касцёлу. Яна працавала тут, апекавалася абразом і нашай святыняй, дапамагала хвораму ксяндзу Станіславу Казлоўскаму, які быў на інваліднай калясцы. Вельмі шмат часу яна правяла каля абраза Маці Божай і прыгожа ставіла кветкі таксама. І вот 21 чэрвеня мы успомнім яе, на святой імшы памолімся за яе, запрашаем. Ваша парафія дружная? Я думаю, што яна стала дружная, яна стала развівацца. А ад чаго гэта залежыць? Гэта залежыць ад людзей. Ад людзей. Як людзі адчуваюць сябе, як аб'ядноўвае нас Маці Божая Барунская, і мы адчуваем, што мы развіваемся. А што значыць развіццё парафіі? Развіццё праслаўлення Бога. І мы бачым, на які ўзровень мы падняліся.
як мы праслаўляем, стараемся. Я у вас бачыла яшчэ ў дольным касцёле ёсць нейкае цудадзіўнае месца і можна ўзяць Цудадзейнае бутэлечку месца. і У нас набраць ёсць, вады. да, крыніца цудадзейная. Там мы можам спусціцца, паказаць вам. Там адбыўся ремонт у нас невялікі, і цяпер яна так дбайна выглядае і прыгожа. І цудадзейная крынічка, аздраўляльная вада у нас ёсць. Некалі ксёндз Люцыян Наброўскі вазіў у Польшу на аналіз эту ваду і ў Беларусі. І ўсе сказалі, што вельмі многа кампанентаў карысных, яна вельмі гаючая і вельмі аздраўляльная. Ну і Если плюс зверы трэба прымаць яшчэ гэту бачыць то ваду. месца, з якога яна плыне. Гэта так прыгожа зроблена. З начала касцёла гэтая студня і там крыніца. Каранацыі папярэднічала 9-тыднёвая падрыхтоўка навенна да Маці Божай Барунскай, якая адбывалася на працягу 9 тыдняў. 9 тыдняў усе дэканаты нашай гродзенскай дыяцэзіі мелі магчымасць прыехаць, пакланіцца абразу Маці Божай Барунскай, скласці свае інтэнцыі, памаліцца. Кожны меў у дэканат свой вызначаны час, пэўную суботу. І на працягу гэтых 9 тыдняў была гэта падрыхтоўка духоўная. Таксама мы падрыхтаваліся і фізічна, у матэрыяльным сэнсе. Можаце ўбачыць новыя алтары, якія ў нас не былі. У нас такія каменныя алтары, гэта новыя збудаваныя алтары перад каранацыяй. Таксама можаце бачыць плітку, паложаная новая плітка каменная, адноўленыя жырандолі ўсе па касцёле. Таксама. І ремонт закрыстай. Вельмі прыгожа у нас закрыстай. Хочацца зазірнуць. Таксама гэта закрыстая была полностью ремонт быў зроблены. Выглядала на, канешне, раней страшна. Паглядзіце, вось якія прыгожыя шкафы, якія яны змяшальныя. Звярніце ўвагу на благаславенства для нашай парафіі. Адноўлены крэданс таксама. Это Егор. Маладзец. Ганарымся ім, наш міністрант. Абраз, які выносіў у працэсіі Маці Божай Барунскай, таксама адноўлены. Вось падавалось бы, ну што звычайнаму чалавеку тая сакрыстая, што звычайнаму чалавеку тая пасадка па падлога, тая ў алтарнай частцы. Ну, акрамя затратаў. Все мы уяўляем, што вось гэта ўсё лягло на плечы, там, парафіянаў. Навошта гэта парафіянаў? Гэта хіба, ну, прыйшлі, ушлі і... Ну, як же ж, гэта правакую вас на адказ. Нет, гэта такая прыгажосць. Паглядзіце вы, якія жырандолі, паглядзіце вы. Зараз я здыму. Гэта гарашыня, гэта такая непісуемая гарашыня, і ганарымся гэтым, што мы маем такі рамонт і што мы змаглі яго зрабіць. Гэта, на мой погляд, таксама тое, што вельмі моцна яднае. Ну, это маё меркаванне такое, што гэта все дэталі, выстрою, это элементы багатага касцёла, гэта для парафіі гонар павінен быць. Гэта вельмі вялікі гонар. Для нас мы вообще ганарымся, што мы жывём у Барунах і можам ганарыцца гэтай святыняй, потому што это скарб. Вось які надпіс на алтары пачытаць. Зараз пагляжу. Ці будзе велічна. І я кажу табе, што ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. На некалькіх языках напісана. А вось гэты алтар галоўны, ён паходзіць ад самага пачатку існавання касцёла? Так. Некалі кляштар, можаце бачыць кляштар за касцёлам, там некалі знаходзілася школа. У другім класе эта школа закрылася, і мы перайшлі ў новую школу, так гэты кляштар астаўся стаяць. І ў час ваюючага атэізму дзеці кідалі камні ў вокны. Гэта лічылася ай-яй-яй, як гэта маладзец. І разбівалі гэтыя вокны. Уяўляеце, як было цяжка лазіць за крыстыянам і ўстаўляць гэтыя шкельцы. Таму ксёндз Станіслаў Казлоўскі вырашыў паставіць абраз і залажыць акно. А які лёс будзе ў будынку кляшторнага?
Ну, Ці вырашылі ўжо штосьці наконт яго? будем думать, что там будзе, што Бог дазволіць. У яго ёсць шанец? Я думаю, што ёсць. Трэба рабіць гэта. Трэба нешта. Бо на самой справе, калі ты гэта бачыш і бачыш, што яно пакуль што в ім няма А таго, што кляштар такі, калісьці ён было. крыпкі, такі прыгожы, ён... Я вучылася ў школе, хадзіла ў школу первый клас і палавіна года второго класа. І тады мы перайшлі ў новую школу, а кляштар астаўся, шкода яго. Ён быў вельмі прыгожы ўнутры. Усё было цэлае, печкі, вокны, дзверы. Усё было цэлае. Ну, цяпер, конечно, не так ён выглядае. Я спадзяюся, што Бог вам дасць і задумку добрую, і магчымасці для Вот. яе рэалізацыі. Будзем надзеяцца. Ну што, ёсць яшчэ час на куды пайсці? У крыпту. Ідзем. Дзе мы зараз? Мы знаходзімся ў крыпце пад касцёлам святых апостолаў Петра і Паўла ў Баронах. І можам бачыць, што тут знаходзіцца студня над крыніцай цудадзейнай вадзічкі. Цяпер можна падысці вот да краніка і набраць. Раней гэта было толькі са студні спачатку, потом праз маторчык можна было тут набраць, а цяпер ксёндз Павел Паўлюкевіч вывеў сюды і можна набраць з краніка вадзічку. Такія дзела. Пару гадоў назад мы записывалі тут сведчанне адной жанчыны, яна яшчэ жыве у Крэва, як яна атрымала цудадзейнае аздараўленне ў гэтай крыпце. Мама прывяла яе сюды, маленькую, яна не хадзіла. І доўгі час яны не ведалі, што рабіць, і вазілі па ўрачах, і не зналі, як аздаравіцца. Нехта ей падсказаў, вязі ў Бароны да Маці Божай Баронскай. І як расказвала гэта жанчына, яе мама прывяла сюды да цудадзейнай крынічкі, і яна абмыла яе, памалілася, тут гаварыла, стаялі абразікі вакол, памалілася і началі уздымацца па гэтых сходках на касцёл, і мама несла яе на руках, і раптоўна гэта дзяўчынка, ей было тады, можа, 5 ці 6 годзікаў, сказала: «Мама, пусці мяне, я хачу ісці сама». Гэта было дзіва для маці, таму што яна не хадзіла. І якое было дзіва, уявіце сабе, яна па гэтых сходках паднялася і па касцёле сама дайшла да воза. Тут быў навязаны конік, яна добра гэта помня, дзіцячая памяць гэта добра захавала. І з тых пор яна кожны год прыходзіць пешшу у касцёл у Баронах і гаворыць, што гэта дзякуе Пану Богу за ногі, якія ён ёй падараваў. Цяпер яна ўжо вельмі пажылая жанчына і прыязджае на машыне на кожны фэст у Баронах. І опусть нам наші вини, яко і ми відпущаємо нашим винуватцям, і не ведь нас на покушення, але нас збав до злого. Пан з вами.